попили водички. Типа пили. Не посикали. Не посикали. А я без кавы сижу тут. Ух. Записываем хутенько, каб я пайшла піць каву. Гэта ўвойдзе ў відэа, і людзі такія, так вот як яны ставяцца. Я просто прыгатавала суперсмачнае печыва. Вось, а яшчэ я капец люблю каву. Даруйце. Таму, а я сёння ж не выпіла ніводна і не схамякала ніводнага печыва. Гэта... А ўжо записываем відэа для вас. Усіх вітаем. Сёння у нас другі выпуск нашага міні-падкасту. І сёння мы абмяркоўваем тэму, як бы змяніўся свет, калі б усе людзі гаварылі на адной мове. Гэта адразу страшна. Чаму? Страшна з маральнага боку. Ты думаеш, як гэта так выйшла, калі б усе людзі вывучылі беларускую? Гэта проста трошкі страшнавата. Што быў ужо адзін піражок, які любіў маляваць, які хацеў, каб усе вывучылі адну мову. Ён хацеў, каб усе размаўлялі па-нямецку? Я думаю, там былі намеры захапіць усё. Ну, і тады гэта усе жа... па-нямецку. Не, я разумею, пра што ты, але там, падаецца, наколькі я помню, там не было жадання там захапіць там на ўвесь свет, і там была галоўная ідэя там з мовай. Вот, відавочна, што краіны, якія шыраць мовы, яны маюць нейкія як-то імперыялістычныя ці як-то глобалісцкія гэтыя штукі. Відавочна, што чым больш носьбітаў, тым лепей. Вось, але, я не думаю, што там была капец якая галоўная нейкая мэта. Я наадварот падумаў, што гэта было... Ты прыязджаеш у Аўстралію. Вітаю. Цябе ўсе разумеюць. Мне ласка каву. Прыязджаеш у Канаду і такі: дзень добрый. Як прайсці ў бібліятэку? Вось. Мне падаецца, што адны перавагі, бо калі мы уявім сабе, што ўсе людзі забылі свае мовы, і ёсць то бок толькі адна нейкая мова. Уявім сабе, што беларуская. Ідэалістычны нейкі выпуск будзе. Не, тут не важно. Насамрэч не важна, якая мова. Ёсць адна мова. Людзі забылі, то бок мы забываемся таксама на на разнастайнасці, гэта усё. Вяртаемся да роўню пангеі. Ага, вось. То бок ёсць проста людзі, то бок у іх ёсць свае культуры ў кожнага, але проста, што мова у нас знаходзіцца па-над культурай. І мне падаецца, што калі браць так, то гэта капец як зручна для меркавання, для падарожжаў, для палітыкі, для эканомікі, то бок агулам, што менш было б нейкіх умоўна праблем. Ну, глядзі, з іншага боку, тут людзі і так апошнія гады страшацца, што штур заменіць іхную працу. А ты такі ўзяў і выдаліў з планеты ўсіх перакладнікаў. Я і сам трошкі перакладнік. У гэтым кантэксце я думаю, што адна мова гэта, дужа клёва. Бо я, напрыклад, спажываю багата англамоўнага кантэнту, я не ўвесь там яго магу разумець, а відавочна, што хацелася б разумець там больш. Бо, напрыклад, я там фанат галівудскага кіно, люблю галівудскіх актораў, і мне хочацца паглядзець там інтэрв'ю з Кіану Рывзам. Вось, а я не магу яго паглядзець умоўна без перакладніка. А гэта, гэта умоўна трошкі праблема. Відавочна, што гэта праблема б знікла, калі б усе размаўлялі па-беларуску. Я знайшла яшчэ адзін шкодны бок. Касаваць усе мовы і прыкінуць адну. Ёсць жа тэорыя пра тое, што для мозга карысна, калі ты вывучаеш нешта новае. І там бы давялося вывучаць... я просто люблю вывучаць мовы. Не так багата часу на гэта аддаю, як хацелася б, але сам працэс мне падабаецца, і мне падабаецца потым выкабэльвацца, што я магу гаварыць па-іншаму. Вось. А так? Што? А так бы давялося вывучаць... Кія! Ці... Як там? Ага. Вось. А так бы давялося вывучаць нешта іншае. Мову праграмавання б тады вывучала бы. Ой. Ёсць. Нават я так сама хацела зрабіць. Проста гэта больш тэхнічнае. У мовах, як у размоўных мовах, у іх трошкі больш душы, чым у мовах праграмавання, як на мяне. Што яны больш тэхнічныя. Там таксама ёсць правілы, як і ў адной, так і ў іншай. Але на C++ ні з кім не пагаворыш. Праграмісты. Накідайце ёй тут. Пішыце ў каментары. У мяне была нейкая ідэя, чаму гэта можа быць дрэнна.
але я цяпер не помню чаму. Мы тут з самага пачатку пачалі, што вот, калі адкінуць разнастайнасць, ну, напэўна, адна з такіх праблем гэта відавочна, што разнастайнасць. Не, ну ты ж сам на пачатку сказаў пра культуры. І ў культурах была вось, не, ну відавочна, што багата коду ёсць у мове. Багата тое, як мы гаворым, это ўплывае на наш гэты артыкуляцыйны апарат, там як рухаецца язык, гэтак далей. То бок камусьці нават у беларускай мове складана вымаўляць слова алкаголь. Ну, то бок просто тут леен, мякка, ну такое сабе. Ну, то бок гэта натуральна, калі ты ўсё жыццё не гаворыш мякка или альбо там як жарты пра расейцаў, што там яны вымаўляюць, не могуць вымовіць цвёрдае беларускае ч. Вось. Ну, то бок это ж таксама вот умоўна ўплывае. Ёсць розныя мовы, у якіх проста няма вось гэтай літары, і ім гэтую літару не даюць з дзяцінства, і што проста няма у роце, не ляжыць гэтая літара. Такое падаецца пра «ы» ёсць, наколькі я помню. Вось, карацей, што калі ўзяць, што калі аддзяліць мову ад культуры, то багата чаго з гэтай культуры трэба будзе прыбраць. Бо, напрыклад, там нейкая народная творчасць, вот это же ўсё, то бок, ну, на нейкай, напэўнай мове. Вось, то бок, там всякие песні, казкі, вось гэта вот усё. Вот. Ну, і відавочна, што, зноў-такі, калі ўжо браць разнастайнасць, то тое, што мы жывём у розных краінах, размаўляем на розных мовах, гэта нас робіць, ну, рознымі людзьмі, бо мова, яна вельмі моцна ўплывае на як мы што ўспрымаем. Але пры гэтым натуральна, што нават калі б у нас была адна мова, узяць, напрыклад, чалавека, які жыве недзе ў Нігерыі, і чалавека, які жыве ў Чылі, нягледзячы на тое, што яны размаўляюць адной мовай, відавочна, што, напэўна, слоўнікавы запас быў бы іншы, праз тое, што свае гэтыя вот розныя умовы жыцця, і таму людзі карыстаюцца рознымі словамі. То бок, карацей, што ўсё адно разнастайнасць, яна б у нейкім выглядзе, яна б ўсё адно з'явілася. Тут нават, што далёка хадзіць, калі нават у беларускай ты можаш ад'ехаць, мы з тобой вот ездзілі 3 гадзіны на поўдзень, і там ужо трошкі іншая гаворка. Калі падняцца на 3 гадзіны на аўтобусе на поўнач, будзе таксама, хаця гэта ўсё тая ж беларуская. І яшчэ пра разнастайнасць клёва адзначыў, што нават вось гэта мова жэстаў, яна ж таксама адрозніваецца. Ты вывучаеш мову. Я, дарэчы, не ведаў пра гэта, капец. Я не ўпэўнены на 100%, што, можа быць, там ёсць нейкія падобныя. Магчыма, але яна адрозніваецца. Лічбы. Вось. Але, ну, сам факт, што так адрозніваецца. А я думаў, што не толькі пашанцавала людзям, але проста, што ну, вот яны могуць меркавацца з іншымі людзьмі, якія ведаюць як-то на мігі, неяк завецца, ну, карацей, это мова жэстаў. Вось. Так што мы думаем? Адна мова, калі б была б, это было б як? Я думаю, што гэта збольшага было б добра, калі падняць мову па-над культурай. Відавочна, што не ў сённяшніх умовах, то бок сёння немагчыма так раз і ўсе гавораць на эсперанта. Умоўна. Ну, то бок, і што ты будеш рабіць з нейкімі, з беларускімі там песнямі, вот усім. Не, ну тады, калі разглядаць... Ну, просто што мне спачатку, мы з тобой калі пачалі абмяркоўваць, я спачатку зачапілася за тое, што ўсе па-беларуску. Вось, і ты там нешта, што гэта на спевы паўплывае. Я такая, ну як паўплывае? Вось жа. А цяпер, калі пра эсперанта, ўжо такое... Тады паўплывае. Ну, не. Мне не падабаецца гэтая ідэя. Як ты думаеш, ці прыйдзем мы агулам да таго, што знікнуць мовы збольшага і, напрыклад, там застанецца, не ведаю, кітайская, ангельская, арабская, гішпанская, беларуская, там, не ведаю, што бок застанецца там 5 моў, яны будуць уцягнуць у свае бакі і людзей, і словы паміж сабою, то бок, ну, мовы ж яны знікаюць. Тое, што яны знікаюць, гэта факт. Ты выкрэсліў з света не толькі перакладнікаў, але і людзей, якія ў межах гістарычных даследаванняў шукаюць нейкія забытыя мовы. Капец, ты чалавек. Мяне проста наняў штур, і я ўжо працую, каб забіраць у людзей працу. Збольшага ж яно і так ужо даволі пашырана. То бок, ангельская — гэта ўжо мова, якой, умоўна, трэба валодаць усім,
бо яна міжнародная. Но тыя мовы, што ты пералічыў, гэта мовы з самай вялікай колькасцю носьбітаў. То бок гэта і так ужо ёсць умоўна. То бок ёсць вялікая колькасць людзей, якія мяркуюцца на арабскай, вялікая колькасць людзей, якія мяркуюцца на кітайскай, на гішпанскай, это вот Лацінская Амерыка, і ўсе астатнія вывучаюць, ну і гэтыя таксама, вывучаюць ангельскую як міжнародная мова для меркавання з усім. То бок яно тут ужо так і ёсць, але у кожнага пры тым ёсць свая нейкая мова. Нацыянальныя мовы, мне падаецца, што яны могуць знікаць. То бок навошта нацыянальная мова, калі там не ведаю, усе едуць у ЗША там вучыцца ці што-то такое. Там ці ў нейкую там іншую нейкую краіну. То бок, ну, прасцей жа адразу вучыць мову, на якой людзі потым будуць умоўна жыць. Навошта вам гэтая нацыянальная штука? Ёсць жа, хто гэта? Швейцарыя? Ці хто, у каго 4 адразу дзяржаўныя мовы? І мне падаецца, вось так клёва, бо зноў жа вяртаючыся да маіх разважанняў пра Альцгеймер, што гэта карысна для галавы, што ты агулам вывучаеш нейкія розныя штукі. Ты трошкі тут трапляеш у пастку. Я зноў-такі не капец, які дасведчаны ў кантэксце Швейцарыі, у кантэксце Швейцарыі і там моўнай той сістэмы, якая там ёсць. Людзі даволі часта прыводзяць аргумент, што вось краіны, у якіх некалькі дзяржаўных моў яны існуюць, гэта норма і так далей. Звычайна гэта калі спрачаюцца наконт Беларусі альбо нейкіх іншых краін, усе гэтыя выпадкі трэба разглядаць асобна, бо у кожнай краіне гэта свая гісторыя. Вось, і гэта, то бок, немагчыма сказаць, што, вот, напрыклад, вот, там, Канада, там, вот, у іх дзяржаўныя мовы, вось, у нас дзяржаўныя мовы, гэта, вот, адно і тое ж. Ну, насамрэч, мы проста абсалютна розная гісторыя краін, абсалютна розныя краіны, розныя людзі, розныя мовы і гэтак далей, таму гэта даволі складана. Пра пастку ў Швейцарыі я бачыў такое, што там людзі, якія вывучаюць, якія ведаюць, вот, там, 4 мовы, яны жывуць умоўна асобна. Там людзі, яны, там не такое, то бок, што, як умоўна, вот, мае быць у Беларусі, што кожны чалавек мусіць ведаць 2 дзяржаўныя мовы, калі ён працуе там у гэтым, у дзяржаўным вось гэтым сектары. Таму, то бок, агулам, ну, калі вяртацца да гісторыі з тым, што гэта карысна там для галавы, для вывучэння культуры праз мову, вось, то бок, гэта крута, але проста, што это вот, наколькі мне стае ведаў, не зусім кантэкст той самай Швейцарыі. У нас самого пачатку была тэма пра адну мову, правильно? Я нешта тут падумала, што калі які-небудзь Ілон Маск прыдумае флешкі з мовамі, якую можна проста ў вуха засунуць, то было бы клёва адразу ўсе мовы засунуць, і хочаш там на нейкай памёрлай мове гавары, хочаш на мове, якую ты не вывучаў ніколі, ну то было бы клёва. Але гэта тады псуе маю версію пра Альцгеймер. Выкрэсліваем Ілона Маска і флешку ў вуха. Касуем Ілона Маска. Ну так, усё, вот гэтыя ўсе гісторыі, маю на ўвазе прагрэсу, яны, напэўна, неяк з аднаго боку звязаны з нейкім паляпшэннем і палягчэннем, але вот гэта палягчэнне, яно не заўсёды умоўна на карысць, ці як тут сказаць. Бо ўзяць там нават там тыя ж самыя там тэлефоны, ноутбукі, там заказ таксовак. Ну, карці, я не ведаю нейкі канкрэтны. Мы як мінулы раз пачалі пра адну і зачапілі сартаванне смецця, так і тут, мне падаецца, мусім сфокусавацца на мове. Не, ну все нормально. Все. Вось, ну, карацей, што відавочна сённяшнім днём немагчыма там сабе ўявіць, як можа, то бок, вот, блин, ты ж вот вывучаеш там мовы, пішаш там слоўнічак, вот это вот усё, то бок, неяк там мур-мур-мур. Вось, напрыклад, праз 50 гадоў, калі вот будзе гісторыя з флешкамі, уявім сабе, то відавочна, не ведаю, ці будуць гэтыя адзінкі, якія, блин, я хочу сам вывучыць, а не вот так вот устаўляць, і каб было. То бок, відавочна, што гэта будзе прасцей уставіць флешку, але сэканомлены час на вывучэнне мовы, яго можна будзе патраціць на, ну, на нешта іншаму, на карысна, на гартанне тыктокаў. Праз 50 гадоў, калі будуць вось гэтыя флешкі, магчыма, лекары там будуць наадварот раіць, што вы вывучаеце самі, што вы тут сваімі тыктокамі ўсё сабе там разбілі галаву, вывучаеце, і магчыма, калі ты дастаеш гэтую флешку, ты такі сядзіш і пішаш сабе слоўнічак. Я просто думаю... потым, калі табе трэба, там, не ведаю, ты едзеш на працу, там, дамаўляцца з нейкім кліентам, ты такі, оп, всё. Альбо не оп, бо ты ўжо запісаў нармальна сабе. Не, ну так, так. Ну, я думаю, што мы ідём да нейкага вот гэтага, ну, не да флешак у галаву, але да
таго ёсць жа гэтыя штукі, там падаецца акуляры там ці што ты неяк А ўжо ёсць? ага ну прынамсі Стала, што збіраюцца. прататыпы, ну то бок 100% ёсць, там дзе ты гаворыш, яно адразу перакладае на мову, на якую трэба, напрыклад, там на кітайскую, яно перакладае, чалавек гаворыць, ёсць нават такое, чамусьці я не пра акуляры, ну навушнікі відавочна Ёсць. што Такое. яно перакладае умоўна там, ну там відавочніка затрыманне там ёсць невялічкае, але ну што агулам яно там дуже добра працуе. Ну, магчыма, там не толькі затрыманне, але яшчэ і Google перакладнік. Не карыстайцеся Google перакладніка. Пры ўсёй павазе да кампаніі Google. Я думаю, што гэтага ніколі не будзе. Это мы пра адну мову цяпер. Што гэтага ніколі не будзе, але мовы паміраюць. Мовы паміраюць і зноў-такі мая нейкая. Калі можна вылучыць нейкую асноўную думку гэтага падкаста, мне падаецца, што без падтрымання і носьбітамі, і дзяржавай уладай нацыянальныя мовы могуць знікаць. Відавочна, што я гавару пра нейкія невялікія нацыі. Насамрэч, калі паглядзець, то даволі багата моў ужо, ну, то бок знікла, знікае штодня, то бок это ж ну, база. А новыя не з'яўляюцца, падаецца. Слухай, тады вось да тваёй думкі, ну, з якой я згадзілася, дарэчы, што такога ніколі не будзе. Ладно бы, калі яны з'яўляліся новыя і замяшчалі іншую, там 3 памёрла, 2 нарадзілася. Ці там 2 памёрла мовы, 3 нарадзілася. Так, а мовы ж не з'яўляюцца новыя, яны проста паміраюць. І з улікам таго, што яны працягваюць паміраць. Я маю на ўвазе пра маленькія нацыі, маленькія мовы. То бок, ладно, напрыклад, гэта можа пагражаць, напрыклад, беларускай мове. Вось, ну, бок проста, што носьбітаў не так багата, а падтрымання таксама небагата, і таму не ў гэтым пакаленні, то бок пакуль я жыву, буду гаварыць па-беларуску, але, напрыклад, праз пакаленне, там, праз 2 пакалення, гэта даволі, ну, то бок натуральна, што беларуская мова, культура, это можа памерці, то бок людзі, яны даволі часта думаюць, што ой, блін, вот мы немы, вот столькі там, не ведаю, жылі, змагаліся. Падабайку пад кожным трэдам. Ну, вось, але, ну, просто, на жаль, гэта трэба прыняць, ну, такі проста праз прыняццё таго, што гэта можа здарыцца, ты разумееш, што варта нешта рабіць, пачынаеш рабіць і здымаць такі чароўны падкаст. Вот, таму развіваем сваю мову. Вот, ну, карацей, неяк так. Не ведаю, наколькі тут зноў-такі было капец, як глыбока. Ну, але, вось. Зноў жа падзяліцеся сваімі разважаннямі. Можа, мы зноў не з усіх бакоў разгледзелі гэтую тэму, таму будзем радыя пачытаць, паслухаць вашыя разважанні на гэты конт. Вось, і ўбачымся ў наступных відэа.